Гэта праграма «Ідэя X», падчас якой мы працягваем шукаць ці выпрацоўваць нацыянальную ідэю Беларусі. «Идея X» на Еврорадио. Мы живем, как живем, без этой идеи. А хотелось бы. Но ее нет. Ее нет. И я абсолютно убежден, выдумать ее невозможно. Нас к этому должна подвести сама жизнь, само развитие нашей страны. Максим уже маша мне руками, моргая ободвумі вачима. Кай ласка. Александр Григорьевич прекрасно сказал, обожаю его, он сказал, что у них так и не получилось родить национальную белорусскую идею административно. Вот, это главное содержание того, что было сказано. То есть невозможно родить белорусскую национальную идею, отправив справку за нормой номер 647/14 БВ в соответствующий департамент национальной идеи, чтобы этот департамент национальной идеи, получив бюджет из государственной казны, разработал в указанные сроки подходящую белорусскую национальную идею для Беларуси. Максим, а вот шмат кажем нацыянальная ідэя. А што гэта такое? Вот, можа, это нешта такое, чаго, без чаго можна абысціся? Обойтись без этого можно, но тогда, если мы обойдемся без национальной идеи, значит, белорусы станут кем-то другим. Станут частью другой национальной идеи. Либо у белорусов своя национальная идея, либо это будет национальная идея какой-нибудь другой страны, как правило, та, которая находится сразу через границу. То есть, если у белорусов не будет своей национальной идеи, как показывает практика, они легко могут стать литовцами. Хватит считать нацию чем-то таким стабильным. Вот, дошли мы до нации или не дошли? Да дошли. Все признаки нации у нас налицо уже, у нас есть суверенитет, и не надо говорить о качествах, о зависимости от соседей. У нас есть суверенитет, люди чувствуют себя белорусами, называют себя белорусами, уверены в том, что их язык белорусский, даже если они говорят по-русски, большая часть граждан Беларуси говорит о том, что мой язык белорусский. Хотя может никогда им не пользоваться, потому что они знают, что это признак нации, язык как символическая составляющая. Но самое главное, что я хочу сказать, наступает война. И мальчики, и девочки, и это те люди, которые ругаются друг другом постоянно, и мальчики, и девочки идут там вот в своей форме. И вот все эти женщины, которые в обычной жизни, мужчины, которые в обычной жизни будут грызться, ссориться, народ темпераментный, они выходят на улицу и кормят их прямо вот, они с борщом выходят, они с котлетами выходят, в карман 2 котлеты, там, тарелку борща на ходу. Они объединяются ввиду угрозы. И я совершенно не сомневаюсь, что если реальная угроза, не дай бог, в Беларуси покажется, появится реальная, вот не наши предположения, не наши предчувствия гражданской войны и не гражданской, да, то мы очень хорошо увидим, что мы нация. Есть Беларусь, и, адпаведна, есть белорусская идея. Без идеи не паўстала б ни Беларусь, ни наша мова, ни наша культура, ни наша, ўрэшце рэшт, дзяржава. Можна сфармуляваць вельмі проста, я для пачатку так вот вельмі проста сфармулюю, як яна гучыць, так, для мяне. Можа, для некага іншага яна гучыць інакш, а для мяне яна гучыць вельмі проста. Барані сваё. 2 словы. Барані сваё. Вось такая у нас беларуская ідэя. Калі у некага ёсць іншая ідэя, хай выкажа, ці ты мне агучыш, а я паспрачаюся. Мне вельмі спадабаўся момант, калі на расійскім канале у Максима Галкіна беларуская дзяўчынка, якая удзельнічала в этой программе, там 8 ці 9 ёй гадоў, і ён сказаў «Беларусія», і яна яго поправила. Беларусь правильно гучыць. То есть, да, мы, як нацыя, дараслі да разумення таго, што мы не нейкая там Беларусія, а менавіта Беларусь. Але ці дараслі вот мы да таго, каб вот барані сваё, вот як вы сказали? Однозначно. Па-першае, тут ёсць моманты тактычныя, з дзяўчынкай Галкінам, з журналістамі, з прэзідэнтамі і нават з палітычным глобусам. Так? Ёсць палітычныя мапы,
И это такая тактика. Як мы сёння сябе паводзім і як сёння сябе баронім. Там на рускім тэлебачанні, напрыклад. А ёсць стратэгіі, вялікія стратэгіі, і мне, як паэту, больш цікава, напрыклад, не мітуслівая геапалітыка, а такая фундаментальная геапаэтыка. І таму я, як паэт, разумею, што нацыянальная ідэя фармулюецца, это доўгая стратэгія, доўгатэрміновая стратэгія, і яна фармулюецца нашымі паэтамі, нашымі літаратарамі, нашымі як бы бацькамі нацыі. Заўсёды імперіі нам дэлегуюць, як бы накідаюць нам, прызначаюць нам сваіх класікаў. Ну, напрыклад, там са Стокгольма нам прысылаюць чалавека і кажуць, у вас класік, новы класік вашай літаратуры. Так? Ці з Масквы нам прысылаюць і кажуць, вот Быкаву даём ленінскую прэмію, ён ваш асноўны пісьменнік. Так? А ёсць пісьменнікі і паэты, любімыя паэты нацыі, якіх мы самі выбіраем для сябе. І это, конечно, Богданович і Караткевич. Менавіта яны і сфармулявалі, ну, як бы, тактыку, такую жорсткую паэтычную тактыку нашай беларускай ідэі. Это не просто барані сваё, а жорстка барані сваё. І все, хто будзе здраджваць радзіме і Беларусі, будуць жорстка пакараны. Карацей, біце ў сэрцы іх біце мячамі, не давайце чужынцамі быць. Гэта не просто, значыць, здраднік будзе злоўлены і пасаджаны за краты, ён будзе просто забіты. І да этого заклікаў Богданович. Так? Тое ж самае, напрыклад, у Караткевича ў дзікім паляванні караля Стаха. Все здраднікі радзімы, все, хто прадалі Беларусь і караля Стаха свайго і нашу радзіму, будуць пакараны, і іх нашчадкі будуць таксама пакараны. Вось такая беларуская ідэя, жорсткая и бескомпромиссная. Вот вам и померкованные белорусы. Можно ли интерпретировать фразу уважаемого Александра Егоровича так? Я пока не нашел ту белорусскую идею, с которой я был бы совместим, с которой мы бы ужились вместе. Вот их тут много, но я как на них смотрю и понимаю, что, в общем, если я вот эту белорусскую идею признаю в качестве белорусской идеи, то мне придется, ну, вот как-то вот перестать быть президентом Беларуси, стать, допустим, прем'єр-міністром Беларуси. Ну, на самой справе я згодна з вами у тым, што, напэўна, так можна трансфармаваць, што Александр Григорович Лукашенко сярод тых прапанаваных ідэяў, якіх вельмі многа, не знайшоў для сябе прымальную. Ну, значыць, трэба, як кажуць, пэўнай частцы грамадства, зацікаўленай менавіта ў нацыянальнай ідэі, сфармуляваць яе і прапанаваць. Чаму з усіх бакоў мы чуем, што нацыянальнай ідэі ў Беларусі няма? Ну, от зноўку, ад каго мы чуем? Ад людзей, якія называюць себе касмапалітамі? Ад людзей, якія называюць себе рускімі? Ад прыхільнікаў Сталіна? Ад каго мы чуем? Ад беларусаў мы не чуем гэтага, ад патрыётаў Беларусі мы гэтага не чуем. Мы чуем гэта ад людзей, якія не могуць знайсці сваё месца ў Беларусі в кантэксце беларускай дзяржавы. Ад іх мы чуем. То есть атрымліваецца, што нават дзеючы кіраўнік Беларусі не можа знайсці сябе сваё месца ў кантэксце існуючай дзяржавы? Конечно, не можа. Конечно, не может. Ну, и 24 года его кирования вот это доказывают. Иногда он скажет, что белорусская национальная идея есть, и Беларусь есть, и все есть, и мова прекрасна. А через 5 минут скажет, что да здравствует там, прекрасная Сызрань, Самара и Волга, мать городов белорусских. Вот. Но это как бы вот он виляет просто потому, что он находится в ситуации, когда ну, вот нельзя прям в открытую, как какой-нибудь президент Чехии сказать, чешская нация есть, чешский язык есть, и никакие австрийцы не имеют права к нам соваться. Мы идем к концу гражданской войны, которая, начавшись в 17 году, продолжается до сих пор и там, и там. Почему мы идем туда? Потому что Лукашенко принял важное решение. Нет никакого насилия во внедрение той или иной точки зрения на концепцию развития, в отличие от России и Украины. 2 государственных языка. И когда мне говорят часто, что смотри, в Украине там столько делается для того, чтобы украинский язык становился доминирующим, то есть государство принимает решения, заставляя граждан принимать те или иные действия. Но это же и вызвало гражданскую войну. Гражданская война – это ситуация, когда существуют 2 правильных точки зрения. И люди готовы умирать за эти точки зрения. Убивать друг друга, отстаивая их. То есть
навязывая насильно свою точку зрения. Слухайте, гэта такое даволі складанае пытанне, да, тому што апошні час, ну, у сучасным свеце, да, ідэі нацыянальных дзяржаў, яны так трансфармуюцца патрохі, да, як вы бачыце, да? Ёсць же такое. І мне падаецца, і гэта гісторыя з нацыянальнымі ідэямі, яна павінна трансфармавацца неяк. То есть, калі раней гэта ўсё было засунуто больш у нейкую мінуўшчыну, да, у стварэнне нейкіх мітаў, да, якія павінны былі існаваць, альбо на базе гэтых мітаў павінна было нешта адбывацца, то, як мне падаецца, цяпер больш важнае тое, каб гэта ўсё глядзела ў будучыню. Увесь сэнс сучаснага жыцця, што мы павінны глядзець на тое, што будзе праз некалькі год альбо дзесяткаў год. Гэта больш цікавае. А раней нацыянальныя ідэі, я так мяркую, вы ведаеце, за гэта больш, чым я, будаваліся ўсё ж такі на такіх нацыянальных мітах. Гістарычных, перш за ўсё. Зараз нам гэтага не трэба? Беларусі, я маю на увазе, можа, іншым нацыям ужо і не трэба, у якіх і гэтая вот збудаваная на гістарычных мітах нацыянальная ідэя была, а нам? Гэта, магчыма, і трэба, але, на мой погляд, гэта не асноўнае. Национальная идея, вы говорите о будущем, это вот, могли бы вы указать, вот, национальная идея Беларуси стать как, там, вот, я не знаю, как Литва, или стать как Эстония. Из того, что вы сказали, что вам нравится, что очень много белорусов хотят быть самостоятельными, хозяйственными, полагаться только на себя. Очень похоже на Чехию, там какое-то запредельное количество индивидуальных предпринимателей, там, по-моему, индивидуальный предприниматель в каждой квартире. Мне не падабаецца ідэя Максима. Вот ён хоча, каб мы там раўняліся на кого, а может мы ж можем быть самодостатковые, не як хто, а вот просто. Нет, ну самодостаточной в этом мире только Северная Корея, и не дай бог такой быть. Вот будущее Беларуси, она будет Беларусь, но как, вот, не знаю, как Эстония. Глядзіце, я хутчэй за ўсё хацеў бы гэта параўноўваць не з краінамі, да, а з нейкімі сучаснымі мегаполісамі, разумееце? Таму што краіны, яны такія, ну, то есть, калі ты жывеш там у Лондоне, напрыклад, вы совсем из будущего. У тебя одна гісторыя, альбо ў Нью-Йорку, да? А калі ты жывеш там у штаце Юта, у маленькім гарадку, да, ці там, не ведаю, Теннессі, там, то гісторыя зусім іншая. Таму так абагульняць, ну, гэта, на мой погляд, залішне. На мой, ну, як мне, да, мне было бы клёва, да, калі бы Беларусь стала таким вялікім суцэльным мегаполісам, да. Здорово, если это будет. Но национальная идея – это больше, чем одна сформулированная фраза. И больше, чем одна идея. Тым не менш, ад дзяржавы вам конкретно прыходзіць дзяржзамова. Сфармуляваць. Вот такой вот зрабіць. Ну вот вы же про это нам только что рассказывали, что вельми трэба. Если будет много денег, конечно, за большие деньги обязательно возьмусь. И сформулируете? Конечно. То есть нам в нашей программе не, а для державы за большие гроши? Я же говорю о том, что это не будет та национальная идея, которую мы сделаем. То есть если государство придет и скажет, давайте, я подумаю о том, что если я этого не сделаю, сделает кто-то другой, сделает, скорее всего, хуже, чем я. Потому что, ну, лучше, чем я, может сделать только пару человек, и если там им предложат, это очень здорово. Если мне предложили, это тоже хорошо, да. Конечно, я буду над этим работать. И, конечно, я сделаю какую-то вещь, которая сейчас должна будет продвигать там, и делать, и как... Ну вот, опять же, чемпионат мира по футболу. Да? Каждые же 4 года команда формулирует свой новый слоган для там, «Драконы победят» или еще что-нибудь. Ну что в этом плохого? То есть, это понимаешь, если ты думал, что ты сейчас прям такой заковыристый мне вопрос задал, ну, why not? Конечно, нет. И, понимаешь, любая компания, которая ко мне придет, если за деньги делает, это не значит, что я сделаю глобальную идею, которую каждый год им будет продавать. Нет, ребята, так не бывает. Я не могу придумать один ролик, который теперь на 100 лет будет, понимаешь, Сержу продавать все белье. Нет. Я не заковырыстое пытание придумлял и не хотел. У тебя был такой вид прямо, знаешь, вот я сейчас тебе вопрос, я сейчас тебе Да, я просто чекал, что, а ты скажешь, ах, вот ладно, на тебе, вот на сегодняшний день актуальное, вот... Нет, так, а ты хочешь сказать, что будем белорусами в том виде, в котором она была, это не была сформулированная идея, это была сформулированная идея. Шаленый народ, мы не
тихие, маленькие, померкованные чуваки. Мы люди с огромной историей, которые выигрывали и которые были способны. Это была первая идея. Вторая очень важная идея, которая была заложена, она была в том, что мы, да, вот это вот Богом поцелованное, потому что, когда вот мы говорили о начале мультика, я сказала, что, то есть, с чего мы будем начинать мультик? Мне говорят, ну как же, вот известный момент начала нашей истории, это Ефросинья Полоцкая. Я говорю, да зашибись, да. То есть до этого у нас там динозавры не бегали, там, ну, какие-то подшварки, ничего не было. Полезли, нашли Геродота. А какое логичное начало? Это Бог сказал, будем, и Беларусь повстала. Все говорят, разве так можно? Конечно, так можно. А что, все, как бы Бог создал, а мы так тихо пришли, потом сказали, знаете, мы тут бодялись где-то, здравствуйте. Мы с Волков, ну, да, мы не, Волки, не, это в Геродота я, кстати, нашла, это правда про наше место говорится. Да? То есть вот, эта идея тоже была. Но, понимаете, все время говорить о том только, что вот мы шаленый народ, ну вот все поверили, там все, из этого логично вышли вышиваночки, да, то есть народ там оделся, все, а теперь уже нужно конкретные личности, конкретные истории. Вот то, что пытались сделать на БНР, почему мне очень жалко, что все-таки мы пытались сформулировать историю, да, идеологию БНР, потом как бы от этого отказались. И я сформулировала, например, идеологию вот именно БНРовского, да, момента. Я считаю, что вот нация, это был момент пассионарности нации, да, когда, вот представьте себе, вот мы сидим, немцы, поляки, русские, вообще хрен что происходит, царя свергли, вообще ничего не понятно. И тут кучка людей садится и говорят, а везде, где живут белорусы, Беларусь. Мне кажется, национальная идея – это ересь из 19 века, с там, конца или начала 20-го. Уже существуют, извините меня, объединения такие, как Евросоюз, где нет национальных идей у государств. Есть нормальное процветание граждан, есть взаимоотношения, права человека. Какая национальная идея? Как может быть в Европе, где произошла война, были перемещения кучи людей, уехали одни, приехали другие, погибли, и вот собралась как бы вот эта общность людей на этой территории. Какие могут быть родственные отношения? Какие у меня могут быть с вами родственные отношения? Понимаете, если мы вам сейчас предложим на выбор алкоголика из Шабанов, алкоголика из Улан-Удэ, да, алкоголика из Пекина, да, и алкоголика из Киншасы, есть такой город в Африке. Я думаю, вы скорее распахнете объятия перед алкоголиком из Шабанов. Никогда в жизни, потому что это просто для меня одинаковые враги. Да? То есть для меня это люди одного класса. Я не хочу объединяться ни с кем по каким-то... Ну, даже вот я вынужден как бы признавать алкоголика из Шабанов только потому, что у него паспорт такой. Навошта яму конкретному Філіпу Чмыру ці нейкаму іншым яшчэ там тысячам чмырэй, якія ёсць у Беларусі, вот навошта ім нацыянальная ідэя? Мы ж не можем ему сказать, нет, ты повинен вот так жить. Мы просто не маем на это никакого права. Вот. І тут, в принципу, вступае звычайная статыстыка. Калі в нацыі людзей з такой кропкай гледжання будзе дужа шмат, то яна альбо не адбудзецца, альбо б перастане існаваць. В любой нацыі ёсць нацыянальная ідэя. Гэта ж энергія. Можа ўжо і праграму час завяршаць, зададзім толькі асноўнае пытанне, якая ж яна, гэта нацыянальная ідэя? Яна вельмі прыгожая і яна вельмі агідная адначасова. Гэта як ёсць такі вобраз у Празе на Карлавым мосце ёсць скульптура святога Пракопа, які запрог д'ябла ў плуг і араў поле. Дык вот этот дьявол, это и есть национальная идея. Он живе у кожным з нас. Это то, что власне и есть наша внутренняя электростанция, дзякуючы чаго мы ходим, говорим, спяваем, танчым, працуем, все что заўгодна. Інакш мы просто ператвараемся у труп. Таким чынам атрымліваецца таким слоганам «Запражы свайго д'ябла». Так. Все мы хочам быць шчаслівымі. Ну і зразумела, мы хочам, і таму мне падаецца, што было б вельмі правільна вось у якасці такой канцэпцыі вылучыць шчаслівая краіна, у якой жывуць шчаслівыя людзі. Я ведаю, што ў некаторых краінах нават ёсць міністэрствы шчасця, якія, ну гэта больш тычыцца арабскіх, праўда, краін, на іх мы
у гэтым сэнсе не заўсёды можам арыентавацца, але само па сабе, што людзі дайшлі да таго, што рашэнні дзяржавы павінны быць такімі, каб людзям было добра жыць у гэтай дзяржаве. Вось у нас, можна сказаць, там, рэфармуем сістэму аховы здароўя. Так? Цудоўна, што мы рэфармуем, там нешта для яе купляем, але калі гэта толькі складанасці людзям, што яны год будуць стаяць на самы сучасны там нейкі тамограф, які закупілі, то каму добра ад такой рэформы сістэмы здароўя. Вось мне падаецца, што вось гэты тэрмін шчаслівы, ну, мае права на існаванне, і ён такі абагульняючы. Другім крытэрам я выбрала ўсё ж такі вольная Беларусь, свабодная Беларусь, свабодная, вольная як краіна, так і людзі, якія адчуваюць сябе ў сваёй краіне свабоднымі людзьмі, якія маюць права голаса, якія маюць права выбара, якія ведаюць, што суд у любым выпадку будзе справядлівым, што ніякага міліцэйскага бязмежжа ці судовага, ці там спецслужбоўскага быць у гэтай краіне не можа. Каб мы адчувалі сябе ў сваёй краіне свабоднымі людзьмі, і каб наша краіна не была там нечым пратэктаратам, ці не была пад нейкім знешнім кіраваннем, каб яна была свабоднай краінай. Хопіць быць некрафіламі і маліцца на тое, чаго ўжо няма і што памёрла. Трэба глядзець у будучыню. Трэба арыентавацца на будучыню. Трэба, калі мы думаем пра тое, каб жыць заможна, трэба, каб у нас была сучасная эканоміка, трэба, каб у нас людзі былі сучаснымі, каб яны ўмелі працаваць у новых умовах. Ну вось, карацей, я б выбрала шчаслівая, свабодная и сучасная. Если мы спросим русского, а вот в чем русская национальная идея? Сформулируйте в 3 предложениях. Давайте. Просто, да, чтобы ни у кого не состоялась их собственная национальная идея. Ну, то есть, жестко, вот, но да. Разве это идея? Очень хорошая идея. Мы сделаем так, чтобы у вас у всех ни у кого не будет никакой другой идеи, кроме нашей. А которая заключается в чем? Чтобы как можно у большего количества людей не было их национальной идеи. Русский человек, он всечеловек, да. Просто подчиняйся Москве, без всяких национальных идей. Мне кажется, что разговор любой про белорусскую национальную идею, он не столько параноидален, сколько шизофреничен. Потому что, как бы, вот вы назвали свою передачу, свой цикл передач «Идея X». Мне сдается, мне кажется, что для многих это скорее идея-фикс такой. Это такая идея-фикс, смешное что-то, да, ну какая там идея у этих белорусов может быть национальная. И тут основным отправным пунктом должно быть то, что, к сожалению, сколько белорусов, столько и национальных идей пока что. И для каждой какой-то более-менее социальной группы представление об идее, о пантеоне культурных героев, об истории будет несколько иным. Это чистая шизофрения, раскол субъекта, это множественность видений, которые ничем почти что не объединены. Мне кажется, для этого и нужны философы и люди, способные что-то формулировать, для того, чтобы пытаться это все склеить. То есть я бы вместо слова «нащупать» употреблял глагол «склеить». Хлопец прыехаў з Масквы, малады акцёр. Ён яшчэ нават там не стаўся нікім. Ён толькі выпускнік, ён заходзіць у кадр, пачынае іграць, і рэжысёр яму кажа, у рацыю кажа, ну нешта ты наіграл, как слон. У гэтым выпадку беларус, калі б беларусу сказалі, што ты наіграў як слон, я проста ведаю па сваёй па акцёрскай браце, як бы так, па сваіх калегах. А беларус заціскаецца, чырванее, наступным дублі ён выдае менш, чым можа, то бок не даігрывае, так, і на што рэжысёр можа сказаць, ну окей, нормально, пойдзе там монтаж, музыка і гэтак далей. Ён проста памірае, ну па шчырасці ён памірае. Ад таго, што сям'я, школа, інстытут і гэтак далей, яму заўсёды казалі, што ты робіш, там б'юць па руках, не даюць памыляцца. Москвич у гэтай сітуацыі, малады маскоўскі актор, яму кажуць, нешта ты наігрываеш як слон. Ён кажа, да, давай по-другому.
Все значна прасцей. Пэўныя там колы, тыя, якія сапраўды там не ведаю, як это там патрыятызм называць, так, ці штосьці такая адданасць краіне, яны згодна з гэтай ідэяй, якая сфармулявана, можа быць. А все астатнія, таму што яны проста тут нарадзіліся, мне так падаецца. Можа быць, гэта са знакам мінус, але я так адчуваю. Так а можа беларусы гэта нацыя такіх касмапалітаў і ў век глобалізацыі нам гэта і не трэба, ні нацыянальная ідэя, ні ўсё астатняе? Ну, па вялікаму рахунку было б някепска, але гэта пры ўмове, што мы псіхалагічна здаровыя. Так, ну, як я зараз патлумачу, што гэта значыць. Калі гэта свядомы выбар, мы касмапаліты, мы ўсіх прымаем, мы окей, там, пры той умове, што я адчуваю, што я беларус, я згодны з гэтым. Але мы касмапаліты проста таму, што ну, такія абставіны, што ну, а што мы будзем рабіць? Ну, едьце, ну, давайце, ну, жывіце. Ну, мы як быццам бы не кіруем самі сабою. І ў гэтым сэнсе, ну, як я разумею нацыянальную ідэю, гэта тое, як бы ну, пажадана, каб жыла наша краіна. Вось так я, напэўна, для сябе так фармулюю. Як бы я хацеў, каб жылі беларусы. Чаму няма сістэмы заахвочвання ў грамадстве? Ёсць толькі карныя метады. Калі б была сістэма заахвочвання, і ты бы разумеў, о, я зараз пайду, зараз праспект, як ён у нас, боже мой, незалежнасць. Прыбяру ад станцыі метро парк Чалюскінцаў і там да інстытута культуры, да, ці там да плошчы незалежнасці. І за гэта мне там, напрыклад, на год пазбавіць ад камунальных унёскаў, напрыклад, ці там на паўгады. То, пэўна, лепей бы стала вакол, да? І мне здаецца, з гэтага трэба пачаць. Ёсць такое меркаванне, што беларусы былі як дзеці, ім трэба быў бацька, а вось, ну зараз дзеці ўжо выраслі. І як бы такое, это бачна па тым, як людзі зараз здольныя да самаарганізацыі, да нейкіх супольных дзеянняў. Вось, ну, на такім побытавым узроўні, там, штосьці там зрабіць, там, скінуцца грашыма, там, штосьці там, ну, нават там арганізаваць там нейкія там камітэты самакіравання ў доме, там, бацькоўскія рады ў школах і так далей. Вось, ну, гэта не так яшчэ масава, як можа быць, нам бы хацелася, але гэтая тэндэнцыя ўжо такая вельмі устойлівая. І яны гатовыя прымаць самастойныя рашэнні і браць за отказность, за то, что есть навокал. Грубо говоря, белорусам трижды повезло. Поляки не успели полонизировать, русские не успели русифицировать. Пришел Ленин и, в общем, то, что осталось, назвал белорусами, разрешил говорить на своем языке, разрешил вспомнить свою историю. Сталин потом отменил, но, в общем, был грубо говоря, с 21 по 39 год. Я не думаю, што, можа быць, Ленін дазволіў, так ужо была створана Беларуская Народная Рэспубліка. Як я памятаю, па гісторыі дазваляў якраз такі Сталіна, не Ленін. Ён быў наркомам па нацменшасцям, і менавіта да яго звярталіся за дазволам на самавызначэнне, і ён даваў гэты дазвол. А супраць гэтага самавызначэння выступалі людзі, якія сядзелі ў той час ад бальшавікоў у самой Беларусі. Мяснікавічус і Ландер. Яны выступалі супраць таго, каб Беларусі даць права быць Беларусю з сваёй мовай і гэтак далей. Менавіта па гэтаму, відаць, у нас да гэтага часу ёсць вуліца Ландера. Я не думаю, што, напрыклад, Беларусі патрэбна новая нацыянальная ідэя, таму што ідэя сама па сабе добрая. Ты мусіш ведаць сваю гісторыю, ганарыцца гэтай гісторыяй, таму што ёсць чым ганарыцца. Ты мусіш ведаць сваіх герояў. І, канешне, калі да гэтага дадасца мова, гэта будзе вялікім плюсам. Але вы сказалі, што ў кожнага перыяда ёсць свая нацыянальная ідэя. Вось для дадзенага сённяшняга перыяда можа стаць нацыянальнай ідэяй адраджэнне мовы? Адраджэнне мовы на дадзеным перыядзе, я лічу, што гэта было бы перабольшванне. Таму што, на жаль, працэс сучаснай беларускай русіфікацыі, ён зайшоў дастаткова далёка, і вельмі часта у сярэдняй масы беларуская мова з'яўляецца прыкметай, я не ведаю, нейкага супермега апазіцыйнасці, адпаведна канфрантыраванасці нейкай з астатнім грамадствам. Таму што толькі ў Беларусі
я сутыкнулася з тым, што калі дзеці размаўляюць па-беларуску, дзяўчына, праходзячы такога ж узросту, кажуць: «Тата, папа, посмотри, беларусы приехали!» Ці, напрыклад, калі ты ідзеш, сустракаешся са сваякамі, якіх даўно не бачылі, і все тебе кажуць: «А навошта ты з імі ўвогуле размаўляеш? Каму гэта патрэбна?» Веданне мовы нікому не замінае. А чаму я ў сваёй краіне мушу думаць на той, калі ў нас роўны статус моў, так? Я вырашыла, што мая беларускасць і мая задача выхаваць маіх дзяцей так, каб яны транслявалі гэтую культурніцкую традыцыю пасля сваім дзецям, каб яны гэта не згубілі. А паколькі мы жывем за мяжой, то беларуская мова стала для мяне той адметнасцю, якой я сваіх дзяцей надзяліла. У класе 9, здаецца, паехаў у летні лагер пад Менск. Лагер называўся «Вясёлка», уже зараз няма. І так апынулася, што ў мяне быў важатым малады студэнт, першы ці другакурснік Павел Свярдлоў. І ён, гэты Павел Свярдлоў, мне і тым хлопчыкам, дзяўчынкам, якія са мной былі ў лагеры, на гітарцы лабаў песні, там «Паветраны шар», «Тры чарапахі». У нас быў, як у кожнага там атрада быў свой гімн, у нас быў гімн атраду «Окей, тут усё окей». І я, аказваецца, ось хлопчык, які прыехаў з Ліды ў лагер, даведаўся, што ёсць нейкія такія беларускамоўныя, якія беларускамоўныя не толькі на уроках беларускай мовы і літаратуры, але якія і сапраўды ў жыцці размовляюць. Ёсць, аказваецца, альтэрнатыўная беларуская музыка па-беларуску, як гурт НРМ. Для мяне вось менавіта Павел яго адкрыў. І гэта быў такі першы штуршок, калі я зразумеў, хоць мне там і беларускамоўны садок, беларускамоўны клас быў, але гэта ўсё было, так, як бы звычайна. І вось рэальна, калі ты бачыш такі нефармальнае выкарыстанне мовы, і пасля з гэтага быў такі першы штуршок, калі я пасля ў Лідзе знайшоў, аказваецца, гэты гурт НРМ ёсць на касетах і нават у Лідзе прадаецца. Аказваецца, ёсць такі часопіс «Студэнцкая думка». Аказваецца, што ёсць там, не ведаю, арганізацыя «Зубрта». І вось заўжды я нават для сябе аналізаваў, як да нас у арганізацыю, да нас прыходзяць людзі, для ўсіх ёсць пэўны штуршок, вось гэты натхняльны фактар, што на цябе ўплывае. І вось для мяне быў такі фактар убачыць, што вось гэтая нацыянальная, не ідэя, нацыянальныя фішкі рэчы там у выглядзе музыкі, там на той момант у музыцы, яны жывыя, яны запатрабаваны, і гэта гучыць вось для мяне, як для школьніка, гэта падалося класным. І вось гэта быў першы штуршок. І пасля гэта стала такой пунктам адпраўкі, пасля чаго мне вось пачало гэта ў розных кірунках стаць цікава, і там і тут даведаўся, і тут, і патрапіў у кампанію, і пасля самому нешта захацелася арганізаваць. Але вось я думаю, што для большасці беларусаў яно адбываецца так, гэта там нейкі герой, нейкі чалавек, літаратура, кніга, музыка, і вось і мы на самой справе спрабуем у тым жа кірунку працаваць, ствараць нейкі якасны прадукт, які ў тым ліку будзе натхняць людзей на лепшее, может, разумение истории, культуры, спадщины, символов и традиций. Я наблюдаю и наблюдал за коллегами некоторыми. Есть люди, которые принципиально пишут по-белорусски, и у них это хорошо получается. Есть люди, которые принципиально пишут по-белорусски, в какой-то период это было трендом, и у них нифига не получается, и не помогает это им. И на обратная история. Кто-то вообще по-белорусски не поет, кто-то поет мало тоже по-белорусски. Кстати, упомянутый вами Сергей Михалок, если посмотрите, у него немного песен по-белорусски. Это никак ему не мешает быть любимым артистом. Политика Александра Григорьевича, она, в принципе, рациональна. То есть ничего плохого он особо не сделает. Есть люди, которые хотят говорить по-белорусски, пожалуйста, говорите. Есть люди, которые хотят говорить по-российски, пожалуйста, говорите. Я ничего особо запрещать не буду, но и поддерживать тоже не буду. Хотите, общайтесь, хотите, нет. Если Беларусь завтра станет белорусской, да, полностью перейдет на белорусский язык, тоже ничего особо не изменится в отношениях между людьми. Змянілася ситуация. Просто бачыце, што атрымалася ва ўкраіне. Там таму, што менавіта украінцы вельмі рупяцца за украінскую мову і пачалі што? Ага, нас прыжымаюць рускамоўных, вось яны такія-сякія, гэта нацыяналісты. Бачыце як? І пайшло так. Значыцца, у нас поўнасцю як бы мы пераходзім, але Александр Григорьевич, я лічу, ніколі ўладу расіянам не аддасць. Ён паціху
пачаў выпускаць, так сказаць, ужо так на нейкую арэну, ўжо беларускамоўнасць нейкую, нешта дазваляецца, ужо больш так і з газетамі прасцей. Проста людзі сталі больш разумець, што да чаго, і большую адкрытую гаварыць праўду і выступаць, і тое самае, што ў курапатах, і таму ўсё-такі не даруецца анічога, ніякага супрацьстаяння супраць улады, гэта ніколі проста так не пройдзе. Цяпер вось такая сітуацыя. Калі я ў войску служыў, то это было вядома, 6-7 гадоў таму назад яшчэ не было вось этой мяккай беларусізацыі. І тады была праблема, за што змагацца. За эту гнілую бульбу, за гэтых афіцэраў, камандзіраў, генералаў, якія цябе гнабяць, ціснуць, зневажаюць, за вызетую казарму, за паламанае дзяцінства, за заробак у 100 даляраў, за немагчымасць пражыць і пракарміць сям'ю. У іх не было гэтага. Але гэта пачынае з'яўляцца, і для гэта патрэбна нацыянальная ідэнтычнасць, што нават калі ў цябе няма рацыянальных, прагматычных прычынаў, каб змагацца, у цябе ёсць пачуццё абавязку перад сваёй нацыяй. І гэта дасягаецца толькі вось моцнай нацыянальнай свядомасцю. Напрыклад, думаю, што многія расейцы, якія акупавалі Крым і ўламваліся ў Донбас, яны не дзеля грошай гэта рабілі. Я памятаю, што яны лічылі, што яны робяць справу, умацоўваюць матухну Расею. А ў беларусаў гэтага няма. Таму што беларусаў гэта, у тым ліку, дзякуючы расейцам і камуністам, планамерна вынішчалі. Што вы такія, як усе, што вы там савецкі народ, вы рускія са знакам качества ці без. І вось для гэтага патрэбна нацыянальная ідэя для абароны. Але гэта хутчэй не прычына, каб нацыянальную ідэнтычнасць ствараць, а гэта вынік створанай ідэнтычнасці, здольнасць абараняць і змагацца за гэтую ідэнтычнасць. До речі, от Світлана Карінкіна у нас у праграме сказала, што яшчэ як адзін складнік, чаму вот не пойдуць, да прыкладу, бараніць гэтую Беларусь, таму што ісці пад гэтым вот чырвона-зялёным сцягам мала каму хочацца. Вот што это за сцяг, чаму мы павінны яго бараніць? Сімволіка. Важна. Всё важна. Сімволіка важная, і няма, я не ведаю ніводнага маладого чалавека, які выйдзе на мітынг ці на абарону, ці на пікет, на акцыю пратэсту за чырвона-зялёны сцяг, ці за капусту, за герб афіцыйны дзяржаўны. Яны не выклікаюць сентыменту, не выклікаюць эмоцыю. Для многіх гэта дадзенасць. Яны не бралі ўдзел, насамрэч, у вырашэнні. А тыя, хто маладзейшыя, увогуле не памятаюць гэтага рэферэндуму, псеўдарэферэндуму пра змену сімволікі. Таму, калі сімволіка зменіцца, гэта дазволіць абазначыць для многіх беларусаў, у тым ліку, перамену ў ідэнтычнасці. Яны зразумеюць, што мы цяпер змагаемся, што мы на сваім полі. Ёсць Беларусь, ёсць беларуская дзяржава, беларуская мова, сцяг герб сапраўдная. Гэта квінсістэнцыя беларускай нацыянальнай ідэі. І, ведаеце, я калі прыходзіў у малады фронт, гадоў, дасць Бог памяці, 17-18, таму таксама все моладзь бегала, разважала, і тут многія білі себе в грудь. Мы беларускія нацыяналісты. Я весь час думал, что такое беларускія нацыяналісты, неяк падазрона ставіўся да гэтага панятку, шукаў азначэнне. Мы чыталі Антоні Сміта, нацыяналізм у 20 стагоддзя і так далей. І таксама зразумеў, што все гэта пустыя словы. Пустыя словы. Людзі б'юць себе ў грудь з крыкам «Я нацыяналіст», а беларускі. Размаўляюць па-руску і дзяцей сваіх па-руску выхоўваюць. І я прыйшоў да такой высновы вельмі простай. Жыць спакойна, размаўляць на роднай мове сваёй, вучыць дзяцей гэтай мове. Выразна артыкуляванай нацыянальнай ідэі ў нас няма. Можа, яна і патрэбна? Ну, я честно скажу, для меня она не потребна абсолютно. Мне треба, каб мы стварали, творили, выказывались, друковались, значит, спевали и все остальное. Что там идея? Треба, каб кожны творца рабіў то, меў магчымасць, кожны стваральнік, ствараць тое, што хоча.
Незалежна, трапляе на нейкую фармат нейкай нацыянальнай ідэі, назавуць это потым нацыянальнай ідэі ці не. Варта, каб гэта было багата, каб шмат было і вольна мыслення, і свабоднай творчасці. Ну, і гэтак далей да того падобна, што ўсё пералічваць. Вот што істотна, а не сама ідэя. Вот нацыя патрэбная, каб гадаваць, наражаць дзяцей, ну, в сэнсе ўжо шырокім, гадаваць іх і цешыцца з унукаў. Под бело-червоно-белым. О, да, з унукаў под бело-червоно-белым сцягам. Вот што. А ідэя гэта не ідэя. Ну, вот недзе так. У вас получается такой брак. Значит, в ЗАГС не идем, нигде не расписываемся, просто живем вместе. Ну, вот, просто... коли уже так, Максим, коли вам своя метафора детализовать. Да, то есть у пэўнай ситуации, да, менавіта без брака, але семья больше важная за брак. У вас сядзелі вельмі разумныя людзі, так сказать, я их вельмі паважаю. Вот, они выказывалі вельмі цікавыя, так сказать, ідэі, але мне здаецца, што многія з іх выказвалі тое, што я бы назваў нацыянальным праектам. Это іх прапановы пра тое, што павінна было бы быць з іх пункту гледжання, аб'ядноўваць вот эту супольнасць. Яны прапановваюць такое, нехта прапановвае іншае. Но ўсё ж такі нацыянальная ідэя, ў маім разуменні, это то, што ўжо аб'ядноўвае сёння. Ці, можа быць, вот усім трэба так вот ставіцца да сваёй радзімы, адчуваць да яе теплыню, любовь и все, и это достаточно. Я думаю, что национальная идея – это эволюционно возникшее какое-то явление. То есть, ну, это как спорить о том, надо ли нам гроза в мае или не надо. То есть, она либо будет, либо не будет. То есть, она повинна сама некто народиться. Я верю в эволюционное развитие любого этноса, любого общества, любой государственности. То есть, потому что все искусственные проекты с национальной идеей, которые, ну, такие самые яркие, которые мне известны, они все крахом как бы заканчиваются. До 91 года в русском маўленні ў Беларуси все называли эту краіну Белоруссия. Так было принято. Прошло 20 годов. Это змянілось кардинально. Вот это змянілось по формуле Ренана. В Беларуси не приходит в голову. Вот это вельмі важное, на мой погляд, як бы чыннік ставшей усталяванай нацыянальнай ідэі, што яе адмаўленне просто нікому не прыходзіць в голову. Просто калі в Беларуси человек говорит «Белоруссия», ну, из России приехал, понятно. И причем, глядите, як оно цікава, як бы адбывалася. Что за это хтосьці змагаўся так уже, вот, так сказать. Нет, мы потребуем, чтобы была только Беларусь, прэч Беларуси. Ну да, можно сказать в Фейсбуке, но на ўзроўні народа вот как-то трапило, попало, разумеете? Вот отчули это люди и в администрации Лукашенко. Я, до речи, в свой час написал забавную историю. Ну, я в двух словах расскажу. Там сюжет такі, што некі беларускі даследны цэнтр взяўся, подрядзіўся рабіць одну працу, вот, а насамрэч замовіў расейцу про Беларусь. А расеец пишет по-российску: Белоруссия, Белоруссия, Белоруссия. Ну, эти бойцы, так сказать, о чем мы будем работать? Взяли москаля, так сказать, заказали, вот, деньги распилили, ну, ему немножко дали и послали в администрацию. Раз, два, три. Там читают: раз, Белоруссия, Белоруссия, Белоруссия. Два, Беларусь. Это кто писал? Кто писал? Ну и все раскрылось. Понятно, что, так сказать, раскрылось. Но цікавая реакция людей из администрации президента. Не с сядзібы БНФ, не с Еврорадио. Блин, что такое? Какая Белоруссия? У нас так не говорят, у нас так не принято. Вот сенс национальной идеи. Ідея X на Єврорадіо.